У Беларусі рэзка скарацілася колькасць індывідуальных прадпрымальнікаў. Што адбываецца на мяжы і як выглядае сітуацыя з чэргамі на новыя суставы? Цыклон Рапунцэль вяртае зіму ў нашу краіну, а касмічны карабель «Арыён» без сувязі. Пілот місіі Віктор Главер заклікаў зямлю маліцца за астранаўту. І сенсацыя. Мельнікава набыла кватэру ў Менску. З вас падабайкі і каментары. А мы пачынаем. Раніцу ў вёсцы Камень Салігорскага району адбыўся пажар у драўляным жылым доме. На момант прыбіцця падраздзяленняў МНС назіралася адкрытае гарэнне будынку, а дах цалкам абрынуўся. На месцы здарэння працавалі 4 адзінкі спецтэхнікі. У момант, калі пачаўся пажар, у хаце былі 3 чалавекі. Дачка і ўнук гаспадыні паспелі самастойна пакінуць памяшканне пасля таго, як пачулі гук аўтаномнага пажарнага апавяшальніка. Яны не пацярпелі, аднак пажылую гаспадыню ўратаваць не ўдалося. Ратавальнікі знайшлі цела падчас выведкі ў ахопленым агнём пакоі. Цяпер прычыны і ўсе абставіны трагедыі высвятляюцца спецыялістамі. За мінулыя выходныя на тэрыторыю еўразвязу з боку Беларусі спрабавалі трапіць 143 мігранты. Асноўны ўдар прыйшоўся на латвійскі кірунак. Паводле звестак памежнай службы Латвіі, у нядзелю 5 красавіка зафіксаваныя 65 спробаў парушыць мяжу. Гэта максімальны паказнік з пачатку года. Тым часам у Літве за выходныя затрымалі 33 чалавек, прычым усе выпадкі нелегальна трапіць у краіну прыпалі на нядзелю. У той жа час польскія памежнікі ўжо больш за тыдзень не фіксуюць ніводнай спробы нелегальнага пераходу мяжы. Апошні раз парушальнікаў на мяжы з Польшчу затрымлівалі яшчэ 25 сакавіка. Авіакампанія «Белавія» запустила двухдзённую акцыю на палёты ў Казахстан. Толькі сёння і заўтра, 6 і 7 красавіка, квіткі ў Астану і Алматы можна набыць са зніжкаю да 40% ад мінімальных тарыфаў. Прапанова дзеяць на рэйсы ў абодва бакі з вылетам да канца траўня. Паводле акцыйнага тарыфу прома падарожжа з Менску ў Астану і назад абыдзецца ад 732 рублёў. Квіткі ў Алматы каштуюць крыху даражэй, ад 813 рублёў. Уводзіць спецыяльныя промакоды не трэба. На сайце авіакампаніі акцыйныя квіткі пазначаныя светла-зялёным васільком. Дырэктар РНПЦ траўматалогіі Міхаіл Герасіменко ў эфіры дзяржаўнага тэлебачання паспрабаваў патлумачыць шматгадовы калапс з эндапратэзаваннем у Беларусі. Паводле чыноўніка, чэргі па 3-5 гадоў былі выкліканыя пандэміяй ковіду, праз якую нібыта назбіралася 30 тысяч пацыентаў. Аднак эксперты нагадваюць, сапраўдны крызіс пачаўся пасля разгрому прыватнай медыцыны і масавых арыштаў траўматолагаў у справе пратэзаў. Цяпер чыноўнікі запэўніваюць, што час чакання скараціўся да 3 месяцаў, але за прыгожую статыстыку хаваецца суровая праўда. Пацыентам дазваляюць адкласці аперацыю праз так званыя сацыяльныя прычыны, што фактычна ёсць легальным спосабам маніпуляваць спісамі. Улады ганарацца тым, што кожны 3-й эндапратэз у краіне айчыннай вытворчасці. Пры гэтым незалежныя спецыялісты неаднаразова ставілі пад сумнеў якасць беларускіх аналагаў у параўнанні з сусветнымі брэндамі, доступ да якіх для звычайных беларусаў робіцца ўсё больш складаным. Сёлета з 1 верасня ува ўсіх школах Беларусі запускаюць маштабны праект для прафілактыкі булінгу. Новая сістэма ахопіць больш за 2500 навучальных установаў. Яе галоўная мэта – укараненне гэтак званай палітыкі дабра і сяброўства для стварэння бяспечнага асяроддзя ў дзіцячых калектывах. Для педагогаў і кіраўніцтва школы ўжо распрацаваны падрабязны алгарытм, як выяўляць цкаванне на ранніх стадыях і як рэагаваць на гэта супольна з бацькамі. Сістэму выпрабавалі падчас эксперыменту 50 установах, на аснове чаго падрыхтавалі дапаможнікі для дзяцей і тлумачальныя матэрыялы для дарослых. Неабходнасць праекту чыноўнікі тлумачаць трывожную сусветную статыстыкай. Ад гвалту ў школьным веку пакутаюць ад 10 да 40% вучняў. Пры гэтым у беларускім заканадаўстве тэрміну булінг дасюль няма, хоць за канкрэтныя дзеянні, як абразы ці збіццё, прадугледжаная адміністратыўная і крымінальная адказнасць. Менск рыхтуецца да значных зменаў у аплаце праезду. Ужо да 1 верасня ува ўсім наземным транспарце сталіцы можна будзе разлічыцца банкаўскай карткаю. На гэтым фоне ўлады сур'ёзна абмяркоўваюць адмову ад продажу папяровых талонаў кіроўцамі.
Чыноўнікі тлумачаць, што гэта падвысіць бяспеку, бо пасажыры больш не будуць адцягваць увагі кіроўцы падчас руху. Да таго ж пасажырам не прыйдзецца пераплачваць. Кошт электроннага квітка будзе такім жа, як і ў кіёску. Кантралёры будуць правяраць такую аплату паводле аналогіі з існым праязнымі. Нягледзячы на новыя тэхналогіі, праблема з безбілетнікамі хіба што не развяжацца. Штомесяц у Менску фіксуюць да 10 тысяч парушэнняў. Некаторыя зайцы трапляюцца кантралёрам больш за 20 разоў, ігнаруючы нават самыя зручныя спосабы аплаты. Колькасць індывідуальных прадпрымальнікаў Беларусі імкліва змяншаецца. Паводле звестак Белстату, на 1 сакавіка ў краіне было зарэгістравана крыху больш за 202 тысячы ІП. Усяго за год іх паменшыла на 14%. Такім чынам, айчынны бізнес страціў больш за 30 тысяч прадпрымальнікаў. Чацвёртая частка ўсіх прадпрымальнікаў працуе ў Менску. Далей ідуць Менская і Берасцейская вобласці. Самым папулярным кірункам застаецца гандаль і рамонт аўтамабіляў. У этой сферы занятыя амаль траціна ўсіх ІП. Таксама ў лідарах транспартавыя паслугі, лагістыка, навуковая і тэхнічная дзейнасць. Эксперты звязваюць такое скарачэнне са зменамі ў падаткаабкладанні і пераходам многіх прадпрымальнікаў у статус самазанятых альбо юрыдычных асобаў. Тэндэнцыя на памяншэнне колькасці малых бізнес-адзінак захоўваецца ўжо другі год запар. Александр Лукашенко падчас сустрэчы з генсекам АДКБ зноў пачаў разважаць пра канец амерыканскай гегемоніі. Гэтым разам ён пахваліў Дональда Трампа, заявіўшы, што той, цытата, агаліў сапраўдны твар захаду. Паводле дыктатара, цяпер усім зразумела, што размовы пра правы чалавека і дэмакратыю – гэта толькі шырма. Асаблівую увагу Лукашенко надаў Ірану, назваўшы яго краінай, якую, цытата, немагчыма перамагчы. Ён паспрабаваў зачапіць Вашынгтон, заявіўшы, што менавіта на іранскім трэку амерыканцы паказалі сваю ўразлівасць. Лукашенко зрабіў выснову, што такім чынам ЗША ніколі не справяцца з Кітаем. Пры гэтым пра 4-гадовую вайну Расіі супраць Украіны і відавочную ўразлівасць Масквы палітык традыцыйна прамаўчаў. Лукашенко заклікаў саюзнікаў у АДКБ рыхтавацца да непрадказальнай будучыні. Замест развіцця ўласных краінаў ён зноў прапанаваў трымацца за Расію і зброю, бачачы ў гэтым адзіны паратунак ад захаду. Год таму экс-спікерка Коаардынацыйнай рады Анжэліка Мельнікава знікла разам са 150 тысячамі долараў, а сёння сталася вядома сенсацыйная навіна. Выданне «Зеркала» высветліла, пакуль у Польшы шукаюць зніклую, ад імя Мельнікавай нехта актыўна купляе нерухомасць у беларускай сталіцы. Паводле дакументаў, ужо праз паўгода пасля знікнення Мельнікава набыла аднапакаёўку на праспекце Любімова, а ў студзені 26-го года яна зрабілася ўласніцу элітных апартаментаў плошчу амаль 92 квадратныя метры ў комплексе «Маяк Менску». Кошт падобнага жылля ў гэтым раёне можа дасягаць 400 тысяч долараў. Яшчэ больш пытанняў выклікае сітуацыя з ейнай старой кватэраю. Раней на яе быў накладзены арышт у межах крымінальнай справы супраць удзельнікаў выбараў у Коаардынацыйную раду. Аднак у лютым 26-го года следчы камітэт раптам зняў арышт, пасля чаго нерухомасць перайшла ў поўную ўласнасць Мельнікавай. Апошні раз Мельнікаву бачылі на Шры-Ланцы, куды таксама прылятаў супрацоўнік вайсковай контрвыведкі КДБ Алексей Лабеяў. Касмічны карабель «Арыён» з 4 астранаўтамі на борце ўпершыню за паўстагоддзя падляцеў да месяца. Гэта гістарычны момант. Людзі апынуліся на самай далёкай адлегласці ад зямлі, на якую калі-небудзь адважваліся залятаць. На адлегласці каля 62 тысяч кіламетраў ад спадарожніка сіла яго прыцягнення сталася мацнейшай за зямную. З гэтага моманту менавіта месяцавая гравітацыя, а не зямная, вызначае траекторыю палёту. Гэта дазваляе караблю зэканоміць паліва. Месяц літаральна падхоплівае апарат і зацягвае яго на сваю арбіту. Аднак самы хвалюючы момант наперадзе. Цяпер карабель заходзіць за зваротны бок месяца. На цэлых 40 хвілінаў радыёсувязь з зямлёй цалкам знікне. Астранаўты застануцца ў абсалютнай адзіноце, і ніякі сігнал з дому не даляціць да іх, пакуль яны не абляцяць спадарожнік. Пілот місіі Віктар Главар заклікаў людзей на зямлі выкарыстаць гэтыя 40 хвілінаў цішыні як момант еднасці і маліцца за іх бяспечнае вяртанне. Гэтая місія – першы крок да высадкі на месяц у найбліжэйшыя гады. Красавік у Беларусі надумаў памяняцца месцамі з сакавіком. Краіну накрывае магутны цыклон Рапунцэль, што прынёс з сабою арктычнае паветра. Ужо заўтра тэмпературны фон абрынецца да зімовых значэнняў. Сіноптыкі прагназуюць мокры снег і
і начныя замаразкі да -4 градусаў. Надвор'е будзе анамальна кантрастным, пакуль поўнач краіны будзе засыпаць снегам, на поўдні пройдуць магутныя навальніцы з моцным ветрам да 20 метраў за секунду. Памаранчевы ўзровень небяспекі застаецца актуальным. Штормавыя парывы могуць валіць дрэвы і рваць лініі электраперадачы. Пры гэтым на дарогі вяртаецца галалёд. Кіроўцам трэба быць максімальна ўважлівымі. Самымі халоднымі будуць серада і чацвер. Апранайцеся цяплей і беражыце сябе. На гэтым мы сёння ставім кропку. Беражыце сябе. З вами быў Руслан Ігнатовіч. Пабачымся.